Надвор'е на тэрыторыі Беларусі ў аўторак 19 верасня у асноўным будзе вызначаць тылавая частка цыклону з цэнтрам над Валагодскай вобласцю Расіі. Увага, уначы і раніцай у многіх раёнах краіны чакаюцца ўзмацненне ветру да 15-20, месцамі да 21-24 метраў за секунду. У Брэсце без ападкаў уначы +7, удзень +19. У Гродні ўначы кароткачасовы дождж +8, удзень +17 без ападкаў. У Віцебску кароткачасовыя дажджы, уначы +9, удзень 16 вышэй за нуль. У Магілёве ўначы кароткачасовы дождж +9, удзень +17 без істотных ападкаў. У Гомелі ападкаў не прагназуецца, начная тэмпература паветра +9, дзённая 19 цяпла. У Мінску ўначы кароткачасовы дождж +8, удзень +16 без істотных ападкаў. У бліжэйшыя дні ў сталіцы прагназуецца кароткачасовы дождж. У сераду +15, у чацвер 18 цяпла. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве +15, Вільнюсі 16 з плюсам, у Кіеве +21, у Варшаве 17 цяпла. Надвор'е ў Заходняй Еўропе. У Парыжы +16, Берліне +17, у Вене 12 цяпла, у Рыме +21 градус.